Рыгіны, Викентий Иванович і Зинаида Васильевна знайшлі свой апошні супакой у Шэрышава, побач, плячом да пляча, як і пражылі і як некалі былі ў партызанах. Іх сын Александр Рыгін трымае ў руках вялікую папку з бацькоўскім рукапісам пра партызан, пра вайну. Успаміны, якія для Викентия Рыгіна сталі працай жыцця, але выдання іх сам аўтар так і не ўбачыў. Когда мы приехали с отцом в Минске в редакцию, которую он хотел сдать рукопись, значит, нас взяли рукопись на читку, но сказали, что это будет, ну, как минимум полгода, а то и, может быть, и год, и больше. Представитель этой газеты показал рукой на шкаф вдоль стенки, там шкаф стоял, затем стеллажи. Все это было в рукописях. Это, говорит, мне предстоит все дело прочесть. Рукапіс усё ж таки прачыталі, прасілі ўнесці праўкі і зрабілі заўвагу, што ў апавяданні не відаць ролі самога памочніка начальніка штаба брыгады па разведцы Викентия Рыгіна. А сам аўтар, як відаць па рукапісу, падчас работы не аднойчы рабіў праўкі. Вось толькі наадварот, закрэсліваў сваё «я» і пісаў імёны паплечнікаў. Быў сціплым чалавекам. 1060 дзён у тылу ворага – гэта не пра ўрачысты гераізм пад прыгожымі сцягамі. Гэта пра жыццё, побыт і барацьбу партызан на лініі Пружаны, Косава, Бяроза і Вацэвічы-Слонім. Пра вайну вачыма удзельніка, пра вайну без правак. У савецкія часы так і не вызначыліся з жанрам кнігі Рыгіна. Магчыма, гэта было яшчэ адной прычынай, чаму аўтар 20 год безвынікова хадзіў па рэдакцыях. Сёння гэта унікальная праца, якая будзе цікава і аматарам мемуараў, і вучоным-гісторыкам. Но еще, как я понимаю, в написании этой книги он вел обширную переписку со своими боевыми товарищами. И то есть книга – это не только личные его воспоминания, это и воспоминания его боевых товарищей по оружию. Это не научный труд, но эта книга, скажем, очень пригодится историкам и краеведам. Напэўна, мы б так і не даведаліся пра рукапіс Рыгіна, калі б не сустрэліся гісторык і краязнаўца Тэрэса Панамар і ўдзельнік гурта ваеннай гісторыі «Рубон» Віталь Неліхаў. Апошні прыехаў у Шэрышава для ўдакладнення абставін загінуўшага экіпажа самалёта бамбардзіроўшчыка лейтэнанта Бараннікава. Пошукам экіпажа ў 60-е гады і займаўся Рыгін. Тэрэса Віктараўна распавяла, што ў яго захавалася кніга ўспамінаў пра гэтыя і іншыя падзеі. У «Рубоне» зацікавіліся, азнаёміліся з матэрыялам і было прынята рашэнне. Кніга павінна ўбачыць свет. Сухие цифры в документах, они, конечно, тоже имеют вес, но когда они дополнены воспоминаниями как рядовых участников, так и руководящего звена, именно там, командиров корпусов, там, командующих армий, то все это вместе составляет нарисовать более полную и реальную картину тех событий, которые происходили. У Пружанскай цэнтральнай бібліятэцы прайшла ўрачыстая прэзентацыя кнігі Рыгіна, куды кіраўнік гурта «Рубон» Зміцер Кіенка і прывез з сабой 30 асобнікаў, якія адразу разышліся. Праўда, адзін экземпляр застаўся ў бібліятэцы і мае зараз вялікую папулярнасць. За последние дни у нас уже было 5 заявок на эту книгу. Также знаю, что книга отправлена в Россию, в несколько регионов. И здесь, в Пружанах, интересовались по приобретению книги родственники, те, кто помнил этих людей. Тыраж кнігі пакуль невялікі, 100 экземпляраў, але з цягам часу, улічваючы вялікую патрэбу, ён будзе папаўняцца. Тым больш чакалі яе вельмі доўга. Завершается эта книга наступными словами. Вы верили в мою настойчивость написать книгу о нашем партизанском отряде. Ваши ожидания сбылись, книга написана. Вынесите свое суждение о моем труде. На вялікі жаль, аўтар пры жыцці так і не ўбачыў выдадзенай кнігу, якую я зараз трымаю ў руках. Викентий Иванович Рыгін, 1985 год. Былы партызан, але, як вядома, былых не бывае. Вероніка Яковец, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».